Сатам у студыі Дзяніс Дудзінскі і Кацярына Раецкая. Ой, сёння такі дзень. У ЗША, напрыклад, сёння святкуюць дзень малочнага шакаладу. Яшчэ сёння міжнародны дзень сацыяльнага бізнесу. Я не ведаю, што такое сацыяльны бізнес. Потым сёння міжнародны дзень пірсінгу. Так. Пакажы пірсінг. Пірсінг ёсць. І таксама сёння міжнародны дзень амброзіі. Але амброзію не ратуюць, да яе хочуць прыцягнуць увагу, бо гэта, як кажуць, вельмі небяспечная расліна. Пагуглім потым, што такое амброзія. А яшчэ 24 чэрвеня быў дзень феі. Адмысловы дзень для тых, хто верыць у фей. А сёння дзень смурфікаў. Ведаеш, хто гэта? Блакітныя такія. Блакітныя. Карацей, дзень з усіх прыкметаў будзе добры. І вось што мы падрыхтавалі для вас на пачатак гэтай выбітнай суботы. Як займацца спортам на прыродзе? Сходзім на ранішняе трэнаванне ёгі. Шпацыр у чароўным Мадрыдзе з Мікітам Монічам у нашай рубрыцы ВНЖ. За што можна падзякаваць Стэфану Баторыю, распавядзе Тімох Акудовіч. А вось як правільна казаць «дзякуй» даведаемся ад Віктара Шукіловіча. Мяне не адпускае дзень фей. Мабыць, нешта такое ў апытаначку закінем нашым гледачам. Напрыклад? Ну, не ведаю, ці верыце вы ў цуды, і ці здараліся з вамі цуды. Я вось нешта такое. Казачныя істоты нейкія. Які цуд з вамі, напрыклад, адбываўся? Ну, са мной? Ну, напрыклад, 8 год таму я ажаніўся. Гэта самы велічэзны цуд у маім жыцці. Дзякуй вялікі, што гэты цуд са мной адбыўся. Калі вы ўключылі раніцу з Белсатам дзеля гэтага, каб Дзеніс са сваім стендапам, як заўсёды расказаў, як яму цяжка жывецца, вы зараз у тым месцы, дзе трэба. Які цуд з вамі адбыўся? Пішыце ў каментарах пад нашай трансляцыяй, але памятайце пра сваю бяспеку. Ну і музыкі, так? Музыка. Цуд, музычны цуд. І немає різниці при цій ріці, що відбивають твої зіниці, твої виливці, тінь на твоєму лиці. Наприкінці не буде різниці, не матиме значення жодне з очей, і мовчання нічне не матиме значення, освячена кожна з твоїх речей. До побачення, ніжна моя, до побачення. Немає різниці при цій ріці, що відбивають твої зіниці, твої вилиці, тінь на твоєму лиці. Наприкінці не буде різниці, не матиме значення жодне з очей, і мовчання нічне не матиме значення, освячена кожна з твоїх речей. До побачення, ніжна моя, до побачення. Тихо так, наче падає сніг, тьмяно зникаючи між небесами, лишається світло з усіх утіх, і небо наповнюється голосами, палає вогонь для усіх, хто пішов, і звістка здається такою гіркою, місце прощання болюче, як шоу, ніби стоїш над нічною рікою, і немає різниці при цій ріці, що відбивають твої зіниці, твої вилиці, тінь на твоєму лиці. Наприкінці не буде різниці, не матиме значення жодне з очей, і мовчання нічне не матиме значення, освячена кожна з твоїх речей. До побачення, ніжна моя, до побачення. Починається рік, наче хтось переписує ріки, кожна з прописаних нами доріг тьмою лягатиме на повіки, світло так, наче палять вогні, і течія вигорає зі споду, все відчитається на глибині, і ступаєш у відданість ніби у воду. І немає різниці при цій ріці, що відбивають
Вось ведаеце што? Хочацца пачаць раніцу неяк па-эстэцкі, прыгожа. Таму вось наш першы госць, мастак Ярослаў Кірвель. Вітаем, добрый ранец. Вітаю, добрый У ранец. пачатку лета у музеі вольнай Беларусі адчыніла дзверы вашая выстава. Мы віншуем. Па-першае, віншуем. Першае пытанне. Не пра выставу, а пра вашу вучобу. Зараз вы студэнт Акадэміі прыгожых мастацтваў у Варшаве. Ці цяжка было паступіць туды? І чым адрозніваецца ад беларускага навучання? Ну, адрозніваецца ад беларускага навучання тым, што тут прадстаўляецца большая свабода ў самавыражэнні і творчым пошуку. Але, на мой погляд, тэхнічная база і у Беларусі мацнейшая за польскую, нягледзячы на тое, што моцным бокам з'яўляецца менавіта гэтая рыса. Але мне у Польшчы пасля таго, як я навучыўся у дужках нармальна маляваць, у Беларусі вельмі проста маляваць экспрэсіўна, парушаць гэтыя формы і маляваць калякі-малякі. А што здаваў? На уступительных экзаменах было мець пасведчанне аб веданні польскай мовы. Потым трэба было скласці партфоліо. Калі партфоліо прайшло, былі 3 практычныя экзамены па жывапісу, рысунку і кампазіцыі, і потым было сумоўе. То бок ты вядомы польскі мастак зараз. Можна так? Вядомы беларускі мастак, пачынаючы польскі, не? Можна так сказаць? Кажыце, як хаціце, я нічога не буду пацвярджаць. Дзве выставы нават у цябе зараз ідзе. А якую параду можаш даць тым, хто жадае паступіць у гэтую акадэмію, як рыхтавацца? Вось ты казаў, тэхнічна ў Беларусі лепш. Тэхнічна гэта што, лепш? Акадэмічная база, вучыць анатоміі, напрыклад. У Беларусі лепш? Мацней. Мацней. А раскажы пра выставы, калі ласка. Першая выстава, дзе яна? Першая выстава знаходзіцца ў музеі вольнай Беларусі па адресу Фоксаль 11. Называецца «Дошка гонару», а другая выстава знаходіцца на алея 3 мая, 15, у Septum of Swords. Это бар, который знаходіцца над Карма Крю. «Дошка гонару», наколькі я ведаю, гэта выстава, для якой ты маляваў партрэты вядомых беларусаў. У тым ліку і ваш. Ёсць такой. Я не казаў, гэта не я казаў. Ёсць такое, дзякуй вялікі, гэта было прыемна, вельмі і цікава. А ў чым канцэпцыя гэтага? Хто трапіў на дошку, на твою дошку гонара? Шмат хто трапіў, шмат з тых, хто быў намаляваны, на жаль, не улезлі на дошку гонара, бо, яна не резінавая, самі ведаеце. Шмат выбітных нашых дзеячаў. Наша культура вельмі шырокая, і таму сцены музея вольнай Беларусы не могуць змясціць усіх ганаровых нашых культурных дзеячаў. Там толькі культурныя ці ёсць журналісты, палітыкі? Ёсць, в асноўным, гэта культурныя дзеячы, у тым ліку журналісты, у нейкім сэнсе таксама культурныя дзеячы, бо асвятляюць і культуру у тым ліку. Святлана Ціханаўская ёсць? Палітыкаў мы вырашылі не вешаць, бо... Выбачай, гэта лепш. Усё, гэты зах пойдзе ў ютубчык і, мабыць, у беларускую прапаганду. Я не ведаю, як... Колькі партрэтаў ёсць? Павешана 39 на халсце і 12 на паперы. Не здаецца, бачыш, ён такі сур'ёзны мастак. Я хачу яшчэ пра акадэмію. Як праходзяць заняткі ў акадэміі, ці ёсць твоё задавальненне ад гэтага, што выкладаюць, я не ведаю. І наогул, ты ўжо мастак. Чаму ты там навучаешся ў гэтай акадэміі? Я навучаюся таму, што мне там вельмі падабаецца. Я там знаходжуся зараз на трапе, дзе я ўжо крышачку намацаў свой стыль пасля свайго першага творчага крызісу, які здарыўся там на другім курсе пасля моей персанальнай выставы ў акадэміі. Там частка была карцін з дошкі гонару, частка з будучага квеценя, частка пейзажных малюнкаў, которые, на жаль, я мало публікую. І яшчэ трэба год
это актыўна папрацаваць, і потым уже будзе дыплом, і ўсё. Хутенька гэта. Да. Ну, 5 гадоў, але я буду адразу магістрам. Ты плануеш працягваць у партрэтным жанры працаваць далей ці нешта другое? Нехта хоча партрэт яшчэ адзін, так? Я маю, ўжо адзін маю. Я бачу твае, як гэта кажуць, калі ты малюеш гарады, дамы, вось гэта ўсё. Пейзаж. Ну, гарадскі пейзаж, так? Так. У якім жанры плануеш далей? Мне імпануе жанр пейзажа вельмі, бо ты ў ім можаш адрэзацца ад свету, паглыбіцца глыбей у горад, больш его вывучыць. Наконт партрэтаў, ну, я заўжды у сваім мастацтве, якое не на замову, малюю тое, што мне цікава, то, што мне падабаецца. І у стасунку до людзей гэта працуе такім жа чынам. Тыя людзі, якія мне былі цікавыя, нейкім чынам, як персона, як творца, ці як фігура, то тых я і атрымліваў ад них контакт, і потым ужо мы сустракаліся, калі яны падгаджаліся і рабілі партрэт. Я больш за гадзіну сядзеў, калі... І не рухаўся? А трэба не рухацца? Мы размаўлялі. Яраслаў пытаў мяне нейкія там цікавыя пытанні пра жыццё, быццё. То бок гэта пазнаёміцца з чалавекам. Псіхалагічны партрэт. Гэта не толькі намаляваць, але і даведацца, хто ты. Ну, гэта вельмі добры досвед, мне падаецца, гэта знаёмства з самім сабой і з тымі, хто вакол цябе. Дзякуй вялікі, Яраслав. Нагадваю, пра мастацтва мы размаўлялі з Яраславам Кірвелем, беларуска-польскім мастаком. Вядома ва ўсім свеце, давай так, каб гэта было... Яшчэ раз, першая выстава зараз праходзіць Фоксал 11, беларускі музей. Вольнай Беларусі. Музей Вольнай Беларусі. І другой? У алея Чычэго Мая 15, і галоўнай тэмай з'яўляецца працоўная камізэлька. Прыходзьце, шаноўныя сябры. Прыходзьце, глядзіце. Дзякуй вялікі, што прыйшоў да нас, а мы працягваем працаваць над духоўнай часткай нашага «Я» і прапануем вам йогу ў якасці ранішняга практыкавання. З чым у вас асацыюецца раніца? У мяне гэта будзільнік, кава, гарбата, коркі, спешка, таму мне гэты час не вельмі па душы. І мне падаецца, я такая не адна. Таму мы будзем сёння ламаць стэрэатыпы і мяняць асацыяцыі. I zostań w pozycji, słuchając ciszy. I застанься в гэтай позе, прыслухоўваючыся да цішыні, да таго, што побач, што адбываецца вакол, да ветру, спеву птушак, шуму вуліцы. Правадніком да спакою мы абралі кундаліні-йогу на свежым паветры. Кундаліні – гэта энергія, якую уяўляюць як змяю, скручаную ў аснове хрыбетніка. Лічыцца, што калі яе прабудзіць, можна адчуць у сабе новыя сілы і энергію. Вось яна альтэрнатыўная раніца. Вы пагружаецеся не ў тэлефон, а ўнутр сябе, замест думак пра справы. Глыбокі ўдых, замест кубка кавы, свежае паветра. Добра, не будзем ідэалізаваць, каву таксама можна, але трошкі пазней. Галоўнае гэта досвед, які мы атрымліваем падчас практыкі, але там націск робіцца менавіта на гэты пошук сябе праўдзівага і на медытацыйныя практыкі, якія нам у гэтым дапамагаюць. А шукаць сябе ў цэнтры вялікага горада задача не з лёгкіх. Калі я быў на першых занятках у свайго настаўніка Марціна, ён сказаў, за вакном была некая імпрэза. І ён сказаў, гэта ваш выклік на сёння, гэта імпрэза, якая за вакном. І тут мы можам сустрэцца з выклікамі, якія на штодзень нас могуць спаткаць, напрыклад, гукі гораду ці людзі на вуліцы, якія могуць нават пальцам паказваць на тое, што «О, глядзі, хтосьці там займаецца йогай». Але разам з тым, гэта натура, якая падчас гэтых практык забірае негатыўную энергію да сябе. Хар, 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 хар.
І спраўляцца з негатывам у кундаліні варта не толькі праз дыханне, медытацыі і спевы мантраў, але і праз фізічнае практыкаванне. Спробуй вложыць злосць в то Паспрабуй ćwiczenie. выплеснуць злосць у гэтым практыкаванні. Рабі яго з усёй сваёй злосцю і гневам. Напрыканцы адпускаем напружанне з кожнай часткі свайго цела. У гэты момант галоўнае не заснуць, бо са мной аднойчы такое здарылася. Было трошкі няёмка. К занятиям в парке на открытом воздухе я относилась, наверное, да, немножко скептически, потому что мне казалось, ну вот, мошки, комары, муравьи, ветер, солнце, не знаю, какие-то факторы, которые могут мешать. На самом деле, вот, что я сегодня поняла, что хороший учитель, да, хорошая полянка, хорошая компания и хорошее занятие. И, в общем-то, ну, это очень здорово. Здорово заниматься на воздухе. Czułam, że potrzebuję takiego rozluźnienia właśnie. Зараз я адчуваю сябе вельмі расслаблена. Мне здаецца, што йога ў зале больш для тых, хто клапоціцца пра фізічную актыўнасць і расслабленне. А тут, калі ёсць від на прыроду і ўсё такое, адчуваецца большая сувязь з душой, са сваім праўдзівым я. Вось так мы абудзілі не толькі цела, але сувязь з сабой і са сваёй крыніцай невычэрпнай энергіі. Харі, Харі. Дарэчы, дзень йогі таксама быў зусім нядаўна, таму мы, можа, і са спазненнем, але ў трэндзе. Але што там, направду, у трэндзе на гэтых выходных ведае Андрэй і прынёс нешта? Так. Што ў нас? Сетачкі? Так, я зараз вам распавяду. Справа ў тым, што першае, пра што гавораць цяпер нашы соцсеткі, это тое, што ў Беларусь завезлі новую аўтамабілю, маленечкую такую электрасіці Car 4. І вось цяпер на яе ўжо пачалі здымаць агляды. Машынка зусім невяліка, менш за 1,5 метра, зараз я вам яе пакажу, але спачатку трошкі распавяду. Кошты пачынаецца ад 20 000 рублёў, запас хода таксама не вельмі вялікі, каля 200 кіламетраў яна праязджае, хуткасць до 100 кіламетраў на гадзіну. Але самы галоўны плюс гэта аўтамабіля, ведаеце, які ў тым, што калі няма дзе яго прыпаркаваць, можна яе забраць да хаты. Да, сабе і паставіць на балкон. Давайте глядзець. Я должна вам показать эту машинку. Во-первых, смотрите, лего можно поиграть, какие сидушечки, какой салончик, какая она лопатулишная. Я уже прокатилась за рулем так вкусно. Ах, какая прелесть. Я прокатилась на ней. Посмотрите, какая она вкусненькая. Такая вкусненькая. Бяром. А што ты казаў, запас хода 100, гэта... 200 кілометраў. Яна электрычная, яна можа праехаць до 200 кілометраў на адным зарадзе, і прычым заряджаць яе можна проста са звычайнай вілачкі. Я подумала, гэта аднаразовая, ведаеш, такая 200 і ўсё, больш не едзе. Бачце, калі ласка, ці ёсць у вас пауэрбэнк? А еще и выглядает так, быццам бы яна продаецца в таких штучках, как конфетка. Раскрывается, сел, поехал. Так адкуль такое? Гэта киндер-сюрприз. Это киндер-сюрприз з Китаю за 20 000 рублёў. Это колькі у... $7 000. Так, і за $7 000 атрымліваецца электрамабіль. Непасрэдна, нібыта пяцімесцовы, але... Играчка, электромобиль. Ці бяспечна Так, это беспечно, это все как бы по ГОСТах и так далее. Там есть кондиционер, там есть вот эти на лобовом шкле. А бульбу возить? Трэба. Трэба. Не можна, а трэба. Ну, добра. Ідзем далей. Зараз лета, пара сплаваў на байдарках, каяках, саббордах, купанняў і всіх актыўнасцяў з вадой, які толькі існуюць. Ёсць такі цяпер маркетинг, што людзі шмат всякіх цікавосткаў і запрасіць да сябе менавіта даволі складана. І вось адна з кампаніяў дадумалася прыклеіць на сабборд гэта скейтборд, але на воде, можно сказать, и с такими, вот такую придумала цікавостку. Приклеила просто на борт сабборда, приклеила кальян. И вот запрашай таким чином клиентов, такие вот они конкурентоздольные. Поглядите, калі ласка. Разумею, разумею. Гэта мой формат. Твой. Гэта мой формат. Может быть, там тебе опционально можно... Мы зразумелі адзін без аднаго. каментароў. Добра. Пачалі пра маркетинг, то і працягваем ім у аккаунтах магазина «Суседзі».
Нет, з'явілася відео, у ім мужчыны ў зале танчаць пад музычку, пад песню Патришин, вядомай амерыканскай спявачкай Бейонсе. У відэо робіцца акцэнт, прабачце, на жаночай пластыцы, там, тэатральных позах, позірках, рухах, падобных да харэаграфій, шоу-балета ці кліпаў поп-дзівы вось гэтай Бейонсе. Вся пастановка вытрыманая нібы ў іранічным ключы, рухі наўмысна перабольшаныя, выраз твару акцёраў на мяжы пародыі. Аказалася, што гэта не адзінкавы выпад, а тренд у сацыяльных сетках, і шмат якія крамы ўжо гэта выкарыстоўвалі. Чаму вы лічыце, што вот это і вот это гэта жаночая пластыка? Я не зразумела. Таму што гэта жаночая пластыка, Катя. Гэта ты заўсёды па Гэта я пятніцу. ў пятніцу ўвечары. А мы шмат што пра яго не ведаем. Ты мяне не ведаеш наогул, Андруша, не ведаеш ты мяне. А куды глядзіць беларуская прапаганда? Ну, Спокойненько. Ротики свае. Добра. Добра, тады проста пытанне да ось такой рэкламы. Там як акурат разгарэліся спрэчкі, типа, а чаму так вот ажэнствляе это все нібыта, так? І каментатарам некаторым не спадабалася ось такое, што вот такі Бо танцы. гэта вельмі мезагінна. Яшчэ і ты накінуў, што гэта жаночая пластыка. Мужчынская гэта была пластыка. Мужыкі танчылі. Я ўсяго толькі... Просты беларускі ранішні сексізм. Вы толькі што пабачылі, калі ласка, напішыце. Це була рубрика «Ранішній сексізм». Так, А мы шукаем цуды і глядзім, што такое адбываецца на падляшскіх вакацыях. Зараз. Слухай, а щиро кажучи, ми сьогодні кушать будемо. Я вже голодна, страшно. Я запишу наш графік, ще одну вёску. Окей. I my tam, Simo, ale będziemy musieli dopomagać. Lubisz pirożki? Super. Dzisiaj zaproponuję pierogi z kapustą i z grzybami. I pewno kapusta i gryby swoje. Kapusta swoja, grzyby z lesa. Super. Sama Z tego lesa, że my chodzili. No, tak. Proszę. Wałkowanie. O, dobra. Leci w busią через ulicę, leci w busią через ulicę. Schwaci w żeniu za potylicę, schwaci w żeniu za potylicę. Ciagaw, wołoczył, ciagał, wołoczył. Pokól dożdżyk nie zmoczył, pokól dożdżyk nie zmoczył. Proszę. Ale wyszli nam. Postaraliśmy, Ula. Postaraliśmy. Super. Jest dobre. To, że wasze, swoje na pewno. Шотики. To znaczy, to jest z winogron. Z winogradów. I z swoich, tak. Super. To bo гэта як вино. Подляжское. Winogron, znajesz, co to jest? Winograd, znasz. Tak. Winograd. No. A to samemu sobie nie możu, to poproszę kogoś. To tak nie wypadaje. Tak mnie говорили. No, jak podniałeś grybom, polezaj w korobku. Skoro stał usiem naliwaty, to i sobie naliwaj. A, to dobre, budu pamiętać. Bo zawsze tak dumał, czy to tak można, czy nie można. Można. To dobre. Nawet trzeba. To co? Za wstreczu, za spotkanie. Спасибо wam, że tak pryniali, nauczyli nas, będą robić pirożki. Kob nam ty pierożki smakowali, puszczli na zdrowie. Tak. Всього На здоров'я. доброго. На здоров'я. Гэта былі падляшскія вакацыі. Цалкам праграму можна паглядзець на YouTube-канале Белсат Лайф. А мы зараз пацікавімся, што можна паглядзець у кінатэатрах, бо з намі ў студыі кінакрытык Тарас Тарналіцкай. Вітаю. І з сённяшняга дня ён будзе весці ў нашай праграме рубрыку «У кіно з Белсатам» 2 разы на месяц. Тарас будзе прыносіць нам самае цікавае, важнае і нечаканае. Усё, што варта ведаць пра кіно і серыяльчыкі. Пачынай.
Так, пачнем з самого галоўнага. Сезон летніх блокбастераў ужо ляціць на ўсіх парах. Таму настаў час сабраць чэрвеньскі ўраджай сучасных прэм'ераў, што з'явіліся ў беларускіх кінатэатрах. Сёння я распавяду пра 7 хітоў кінапракату, якія варта дадаць у свой асабісты спіс на прагляд. Пачнем з мілай гісторыі пра сяброўства маладога вікінга і дзікага цмока. Гаворка пра фэнтэзі «Як прыручыць цмока», амаль даслоўную экранізацыю паспяховага трохмернага мультфільму студыі DreamWorks Animation 2010 года выпуску. На гэты раз гледача чакае разыграная жывымі акторамі гісторыя пра супрацьстаянне вікінгаў і агнядышачых рэптыліяў, што ператвараецца літаральна ў сапраўднае сяброўства. З пункту гледжання гісторыі тут няма нічога новага. Але стужка, як і мультфільм, выглядае ўсё так жа захапляльна. Ад дзіцячых забаваў пяройдзем да дарослых. На чарзе баявік «Балерына», у якой кубінская актрыса Анна де Армас у вобразе найміткі помсціць уплывовым забойцам свайго бацькі. Стужка ёсць працягам ураганнай франшызы «Джон Уік». У ёй ворагаў забіваў Кіяну Рыўз цягам ажно 4 частак. Дарэчы, у фільме ён таксама з'яўляецца на кароткі час. Нягледзячы на камео зорак, праект з трэскам праваліўся ў пракаце, але варта прызнацца, лепшага экшэну ў гэтым месяцы на экране дакладна не было. Пераводзім дух на фінікійскай схеме інтэлігентнай камедыі ад майстру жанру Уэса Андерсона. Эксцэнтрычны прадпрымальнік Анатолій Жажакорда разам са сваёй дачкой манашкай Лізл муцяць схемы ў розных краінах Блізкага ўсходу 50-х гадоў 20-го стагоддзя. Пярэстая рэтра-стылістыка, сіметрычная аператарская праца, неправівальны гумар і стос галівудскіх зорак ад Бенісіо дель Торо да Бенедыкта Камбербэтча на галоўных і другасных ролях. Фінікійская схема мае ўсе складнікі, каб выдаткаваць на яе адзін ваш летні вечар. І зноў вяртаемся да сямейнага кіно. Гэтым разам вашай увазе «Эльо» – новы мультфільм ад студыі Pixar. Паводле сюжэту, малады хлопчык, 11-гадовы Эльо, маленькі няўдачнік з вельмі багатаю фантазіяй. Выпадковым чынам хлопчык трапляе ў міжпланетную арганізацыю «Кам'юніверс», дзе робіцца амбасадарам зямлі. Элью прыйдзецца пасябраваць з іншапланетнікамі і ўратаваць сваю сям'ю ад злога ведзьмака, а таксама асэнсаваць свой гераічны патэнцыял. Мультфільм не сабраў выдаткаваных на яго грошай, але, мяркуючы з водгукаў прэсы, атрымалася не такая ўжо і дрэнная гісторыя пра моц сямейных каштоўнасцяў. Аматарам фільмаў жахаў таксама ёсць што паглядзець. На экраны выйшаў працяг славутага брытанскага фільму пра зомбі праз 28 гадоў. Як і ў мінулых частках, Вялікая Брытанія церпіць ад распаўсюду вірусу, які ператварае людзей у агрэсіўных монстраў. Пасля чвэрці стагоддзя з моманту катастрофы сын з бацькам адпраўляюцца ў прыгоды, каб адшукаць лекара для сваёй хворай маці. Калі вам падабаюцца наватарскія стужкі ў жанры зомбі-хорару, праз 28 гадоў вас дакладна не расчаруе. Калі вам падабаецца проза амерыканскага пісьменніка Стывена Кінга, варта звярнуць увагу на свежую экранізацыю ягонай аповесці «Жыццё Чака». Брытанскі актор Том Гідлстон грае свойскага хлопца Чарльза Чака Кранца, дабрыня якога памагае людзям падчас сусветнай экалагічнай катастрофы. Нетыпова мілае кіно паводле твору амерыканскага майстра хорараў спадабаецца ўсім, хто любіць сентыментальныя гісторыі пра жыццё невядомых свету герояў. Скончым рубрыку настальгічным баевічком 80-х гадоў «Каратэ-хлапчук. Легенды». Джекі Чан у вобразе старога майстра кунг-фу зноў вучыць маладога хлопца, як пастаяць за сябе у сутычцы з галоўным забіякам вуліцы. Унікальнасць гэтага праекту ў тым, што яго аўтары змаглі амаль вельмі арганічна аб'яднаць часткі разрослай за 40 гадоў баявой франшызы і не згубіць пры гэтым інтарэсу маладога гледача. Калі вам падабаюцца фільмы пра вулічныя дракі і хлапечую справядлівасць, вам менавіта сюды.
Вось таким быў кіначэрвень. Тарас, а ты вось насамрэч гэта ўсё паглядзеў сам? Ну, я глядзеў толькі балерыну, дарэчы, і літаральна 28 гадоў спусця. З Аннай Дармас, балерына. Варта паглядзець? Ну, балерыну варта глядзець, таму што гэта супербаевік. Там людзі змагаюцца з дапамогай агнемётаў. Гэта вельмі круто выглядае. Вы такого даклада не... Ай-яй-яй, Катенька, з дапамогай агнемётаў. Помста — гэта маё другое імя. І я чакаю абавязкова. Гэта маё самае сэрцайка праз 28 год. Бо ёсць праз 28 дзён. Там няма ўжо дзён праз 28 тыдня. Там было тыдняў і гадоў. Кіліан Мёрфі. У першым фільме. А ў трэцім не буду спойлерыць, вы павінны самі паглядзець. А мне спадабалася вось тое, што як отель Будапешт, вось... Гранд Будапешт, так, это фінікійская схема. Я на словах Бенедикт Камбербэтч завісла, бо гэта мой такі улюбёны. Ой, Катерина, вам спадабаецца ён з такой акладзістай барадой, амаль такі чалавек з усходу, зусім не падобны. Я называю гэта цукерачнае кіно. Так. Ну, менавіта так і ёсць такое дызайнерскае. Добра. А ў наступны раз прынесеш нам нейкіх серыяльчыкаў? Я думаю, што серыялы будуць, так, паглядзім тое, што можна... Жахі, калі ласка. Можам і з жахамі. Добрыя ранішнія жахі. Добрыя, так. Піла 1, піла 2, піла 3, піла 4, піла 11. Іх уже вельмі шмат уже было. Дякую вялікі. Дякуй табе. Ну, а мы зараз адпраўляемся на шпацыр і куды? Ну, напрыклад, у Мадрид. Здравствуйте, дамы и господа. Я Никита Монич, вы в Мадриде. Живу я здесь уже более 3 лет, и сейчас все вам расскажу. Перед нами один из символов Мадрида. Любимое место для фотографирования у туристов. Они куда дотираются, то ему и натирают. Поэтому хвост сияет, начищенный до блеска на ярком мадридском солнце. Сегодня у нас будний день, первая его половина, при этом уже достаточно жарко. То есть, если мы посмотрим на выходной, то здесь толпа плотнее в 2, 3, 5, 7 раз. При этом одна из тех вещей, за которые я откровенно люблю Мадрид, то, что территория, сданная туризму, очень ограничена. Даже если вы находитесь в супертуристическом месте, достаточно свернуть за угол, пройти 1 квартал, и вы оказываетесь в каких-то абсолютно иных обстоятельствах. Площадь уже имеет другой вайб. Я даже, честно, не помню, как она называется. Что нас здесь интересует? На этой площади есть кофейный магазин с прекрасным кофе. Ориентир для тех, кто будет в Мадриде. Спрашивайте на площади Соль у всех встречных на любом языке, где здесь ближайший секс-шоп с дизайнерскими товарами. Он как раз следующая дверь за кофейней. Вибрадорес, вибрадорес. Причем какой слоган? Слоган, который мы можем в полной мере спроецировать на этот город. Te quiero más hoy que ayer. Я люблю тебя сегодня больше, чем вчера. Мадрид. Город для жизни. Я экскурсовод и лектор. Еще в Минске трудился 8 лет в Национальном художественном музее, занимался азиатским искусством, но водил экскурсии по всему, что движется, и всему, что приезжает в наш музей, а дальше как-то захотелось не умирать с голоду с музейной зарплатой, поэтому и за пределами музея, и для иностранцев, и для местных водил экскурсии. И вот я здесь, в общем-то, делаю то же самое. В основном приезжают люди из диаспоры. Белорусы, из Вильни, из Варшавы, из Хельсинки, из Парижа, из Сиэтла и чуть ли не из Японии иногда. Если кто-то ездит через Мадрид, они такие, вот там есть человек, который может экскурсию провести. И поэтому я, в общем-то, чем занимаюсь? Стараюсь любить этот город и помогать другим то же самое ощутить или что-то свое личное. Гэта была новая праграма Белсату ВНЖ. У ёй беларусы з усяго свету паказваюць гарады, дзе яны жывуць. Цалкам гэтую праграму можна паглядзець на Белсат Лайф.
А до нас завіталі новыя госці. Знаёмцеся, стендап-комік Антон Дзюбайла і комік-рэжысёр вертыкальных відэа Павел Радзевіч. Вітаю. Серьезные люди. Но. Гляди, какие у нас... А что такое, Павел, что такое вертыкальные видео? Это когда на телефоне глядишь тиктоки, рилсы, альбо шорцы, это вертикальные видео. Я режиссер. Я думал, это нечто такое вертикальное кино. А докладно ты режиссер. Режиссер. Так, у вас дуэт зараз ці не? Стендап-дуэт. Под пэўнае шоу так. Так, стендап гэта, дарэчы, індывідуальны жанр, але калі мы робім нейкае нешта незвычайнае, не толькі калі мы стаім з мікрафонам і распавядаем проста пра нешта, мы пару робім імправізацыйныя шоу. Яны умоўна імправізацыйныя, таму што мы да іх рыхтуемся. Вось, але, ну так, зараз вось тое, аб чым пайдзе гаворка, тое мы вось робім з Паўлам разам. І людзі зараз такія рыхтуюцца, гэта яны яшчэ падрыхтаваліся. Паговорым потым пра гэта, пра падрыхтоўку. Медычны стендап зараз ідзе. Так, у нас... Антон, ты медик. Так, лекар. Лекар. А Павел, а ты... Пацыент. Не, а Паўла, я, дарэчы, Паўла ўзяў у дуэт, таму што ён у акулярах, ён выглядае разумнейшым такім. Не, ён сур'ёзны. Не, ён нібыта разумны. Ну, типу, людзі не ведаюць, што... Сівыя валасы, акуляры, людзі думаюць, мусіць штосьці ведае. Ну, так. А медыцыну абралі таму, што гэта ваша прафесія, бо стендап гэта там пра жыццё, пра каханне, а тут медычны. Не, ну калі казаць цалкам, то стендап гэта адлюстраванне таго, што цябе хвалюе і тое, чым ты жывеш. Я пачаў займацца стендапам яшчэ 8 гадоў таму, якраз у гэты час я працаваў лекарам яшчэ ў Беларусі, спачатку Полацку, потым Віцебску, і поэтому гэта было тое, што мяне хвалявала больш за ўсё. Напрыклад, мой першы канцэрт, ён называўся «Записки молодого врача». Ну, по типу, это я распавядаў пра свае первыя крокі ў медыцыне, ну, якія аказаліся і апошнімі у выніку. Што апошнімі? Крайнімі. Ну, так, вось. І па-гэтаму, ну, я вельмі даўно ўжо вынашваў ідэю нейкага медыцынскага шоу, таму што людзі ведаюць шмат гісторый, пра якія расказваюць пацыенты, як у іх былі нейкія странныя гісторыі з лекарамі, ці ў чэрзе, ці яшчэ нешта. А я ж ведаю, калі камунікую за сваімі калегамі, у кожнага ёсць вось такі пласт вельмі смешных гісторый. І мы вось вырашылі клікаць у госці да сябе нейкага лекара, каб ён расказаў, што ў яго ў практыцы было. Ну, гэта вельмі... Дарэчы, гэта лепшы пакуль фармату, які я прыдумаў, таму што ён праходзіць заўжды супер. То бок вы клікаеце госця. Так. І гэта... Вы не ведаеце, якія пытанні ён будзе задаваць, якія адказы будзе даваць на вашыя. Мы падрыхтуем якія-нибудь пытанні, якія-нибудь, там можа, жартікі прапішам пад гэта. Ну, і так, а там з зала, звычайна, людзі ж укідаюць свае пытанні, там пачынаецца нешта мне тут нешта хрусціць, можа, там пашупаеце мяне ці што. Ну, глядзіце, у Варшаве трапіць да лекара... Больш гэта імправізацыя, стендап. Ну, типа того, да. Але такая, якой мы кіруем, уже на досведзе. Мы кіруем. Хто галоўны? Ну, я... Пан доктор. Не, ну, до речі, я просто лекар, тому я галоўны. Не тому, што я лічу сябе лепш за Паўла, ці нешта такое. Просто я лекар, я больш у гэтай усім разбіраюсь, больш у гэтым кантэксце. А Павел трэба таксама для таго, таму што ён не ў кантэксце медыцынскай працы, і ён задае тыя пытанні, якія задаў бы кожны з нас. Просто звычайны глядач, які не мае дачынення да медыцыны. Вось, таму вось у нас так вось ролі размеркаваныя паміж сабой. Давай папросім іх пажартаваць, мабыць, а? А як заўсёды кажуць, ты спой, а вы пажартуйце. Мабыць, нейкія ёсць нататкі у вас смешныя... Мініяцюра нейкая, мабыць, ёсць. Мабыць, нешта на паліклініцы. Хоба! Што запомнілася, мабыць, нейкія? На кожным шоу, да, ёсць чалавек, ну, напрыклад, сядзім мы на сцэне, тут лекар, да, і людзі спачатку слухаюць там нашы пытанні, гісторыю, ўсё это, і потым людзі такія, это ўсё зразумела, а што самае цікавае, якія самыя цікавыя прадметы знаходзілі у жывым чалавеку. Да, а на сцэне акуліст, да, ён такі, я гэтым займаюся, да, а людзей цікавіць гэта больш за ўсё. Дарэчы, у нас у аддзяленні практалогіі у Віцебску была цэлая коробка. Мы не ведалі, што гэта за коробка. Так, мы прыходзім, а тут што гэта такое? Яны такі, а гэта вось. Тое, што блізка беларусам. Я так разумею, практалогія гэта самы такі, як бы казаць,
жанр медыцыны, які ўжываецца ў жартах часцей за ўсё. Ну, так. Ну, просто там самая широкая, куды нешта можна... Широкая? Я б так не сказаў. Самая широкая тема. Ой, як это ці ёсць у вас нешта такое, пра што нельга шуціць? Жартаваць. Да шчыра кажучы, не, тому што, глядзіце, просто я медык, я з медыцынскага асяроддзя выйшаў. А для медыкаў гумар гэта нейкая такая псіхалагічны інструмент для таго, каб не звар'яцець просто. І поэтому, ну, шчыра кажучы, для мяне няма ніякіх. Ну, зразумела, што мы не будзем жартаваць там над інвалідамі, над чымсьці, ну, над чымсьці, у каго нейкае гор, ну, там нейкае, што нешта здарылася дрэннае. Мы над гэтым не будзем жартаваць. Але вось стандартны тое, на што не... Мы пра гэта не будзем жартаваць са сцэны. Потым, канешне. Так. А якая-нибудь была самая такая рызыкоўная сітуацыя, жартаўлівая, рызыкоўная сітуацыя, пасля якой былі спрэчкі, а пасля такой... Навошта мы гэта зрабілі? Насамрэч, яно не, бо людзі звычайна, калі прыходзяць на імпрэзы, яны памятаюць твае жарты, пакуль ты сядзеш на сцэне, яны ў зале, яны памятаюць. Толькі папляскалі, у іх як быццам это спышка ў людзі ў чорным, і ўсё. Самая такая звычайная рэакцыя пасля імпрэзы, калі людзі падходзяць такія: мы думалі, шчыра кажучы, калі набывалі квіткі, мы думалі, будзе абы што, але ведаеце, было цікава. І гэта пасля кожнай імпрэзы. То бок людзі заўсёды ставяцца да таго, што будзе абы што, але было цікава. Ты такі просто усміхаешся, к это умение. Мяне жонка запрасіла. Я з сябрамі пайшоў. Да. Не, это, да рэчы, самы сумнеўны камплімент у свеце. Тое, што мы... Ну, яны ж яшчэ, ну, яны табе кажуць, мы думалі, што будзе нешта, ну, фігня, а атрымалася вельмі добра. Мы такі, дзякуй. Не, сур'ёзна, мы думалі, што ўвогуле нам не спадабае. Мы думалі, што гэта ніша будзе нейкая. Ну, просто добра. Нібы чакае, калі ты заплачаш просто ад кампліментаў. А хто вашыя галоўныя гледачы? Слухачы, гледачы, збольшага медыкі ці... Не, збольшага гэта звычайна людзі, але ёсць, ну, па ўзросту звычайна людзі за 30 ўжо прыходзяць, таму што ўжо бліжэй, ведаеце, што ўжо там і спіна баліць, так, і сып паглядзець камусьці трэба. У нас жа унікальнае шоу, ну, разумееце, тут да лекара, ну, вельмі доўга запісвацца, а у нас без ЗУСа, без нічога, прыходзь, за квіток заплаціў і ўсё, і цябе яшчэ потым пракансультуюць. Гэта яшчэ тэрапеўтычна для гледачоў, таму што ты нечага баішся, у цябе ёсць нейкія страхі, але ты прыйшоў, табе там ці пра анкалогію, ці пра... Праз жарцікі. Усё вырашаецца праз жарцікі. А мабыць, гэта і не так, а мабыць, і вельмі добра, калі гэта людзі, якія сутыкаюцца з гэтым, як лекары, ці як людзі, якія былі хворыя на нешта, і гэта перамаглі, гэта, ну, нібыта дапамагае з гэтым. Ну, я думаю, што да. Так, у нас нават парой гледачы, ну, але яшчэ, хто прыходзіць, да нас, ну, таксама прыходзяць яшчэ і лекары, ну, і медыцынскія працоўнікі. І вось на апошнім шоу прыйшла жанчына, проста як гледачка, і ў нейкі момант говорит: а можна я распавяду гісторыю? Мы такі: давай. Каза, я працавала нарколагам, і ў мяне быў адзін хлопец-наркаман, кажа. І вось ён аднойчы пашоў шукаць наркотыкі ў лес. І гэта было акурат, калі пачалася вайна, і былі рэйкавыя партызаны. І, кажа, гэта быў адзіны ў жыцці выпадак, калі чалавек даказваў, што ён наркаман. Затрымалі, так, і ён даказваў. Гэта смешна, але не смешна. Жыццё, так, але ж смешна. Хто ты па прафесіі? Я... Вертыкальных відаў. Да, рэжысёр вертыкальных. Не гэтая вот моладзевая... Інжынер. Інжынер... Технарь. Машынабудаўніцтва, так. А, мабыць, нас чакае стендап, машынабудаўнічы стендап. Слухай, я на заводзе... Ну, калі Антон... Я на заводзе папрацаваў 3 месяцы літаральна, і таму там нават няма пра што расказваць. Беларускія заводы. Ёсць некаторыя сваршчыкі, якія таксама 3 месяцы працавалі, але столькі досведу атрымалі. Каб я быў сваршчыкам, я б, можа, цяпер і працаваў сваршчыкам, не вертыкальныя відэа бы здымаў. Заробкі сваршчыкаў вы бачылі, якія заробкі у сваршчыка. Ты паглядзі на яго, які ж завод. Пытанне ёсць яшчэ, мне падаецца, што вось гэты штучны інтэлект
гэты GPT-чат, ён далучаецца да нашай рэчаіснасці, і людзі, якія прыходзяць, кажуць, а мне GPT-чат ёсць ужо такія, мабыць, у практыцы ці з тых выпадкаў, якія расказвалі, што вось чат не дапамог. Я сам карыстаюся чатам GPT у такіх выпадках, таму што у мяне ёсць вось сябры медыкі, Антон, ёсць там яшчэ некалькі. Я зразумеў, што лепш запытаюся чата GPT, чым у іх, бо калі штосьці там кальнула, якая сып ці што, ты пытаешься у Антосе, і ён такі, гэта рак. Гэта дакладна рак. Чат GPT хаця бы так неяк, можа там аналізы здай, можа што-нибудь яшчэ. Антос не, такі разу паглядзеў, не, гэта рак. Гэта адказ стендапера. Ну, слухай, з іншага боку ты мне не скажеш, Антон, ты быў неправы, я такой, ой, які ты заўважны, слухай, насамрэч, я памыліўся, насамрэч, вось так. Гэта барацьба з канцэрафобіяй. А вось калі пішаце сцэнар стендапу, вы ўжываеце чат GPT? Не, пакуль яшчэ не. Пакуль яшчэ не, да. Ну, спрабавалі, памятаю, што там былі такія канцэпцыі, проста напісаць спецыяльна жарты чатам GPT і дзе-нибудь там на адкрытым мікрафоне іх распавесці. І проста дзеля, як бы, вось такая сітуацыя. То, што цяпер уже штучны інтэлект можа так дапамагаць. Але жарты былі адкровенна абы што, і таму это было проста дзеля птушачкі такой, што вось паспрабавалі. Зрабілі, паспрабавалі. Да, пакуль што это не было мэты, каб пісаць жарты мэтанакіравана са штучным інтэлектам. Да рэчы, я кожны раз радуюся, калі я бачу, што чат GPT яшчэ не ўмее пісаць жарты. Не шмат умее. Мне падаецца, што дыягнаставаць нешта таксама, бо я неяк далучала свае аналізы туды, і ён мне адказвае, вось гэта ў цябе, вось гэта, я ж не далучала гэтых аналізаў. Ён сам дадумаў, ён сам напісаў. Таму, калі ласачка, прыходзьце да сапраўдных лекараў ці да сапраўдных лекараў, стендапераў і рэжысёраў вертыкальных відэо. Заўтра, дарэчы, будзе імпрэза ў Варшаве. Калі можам прарэкламаваць, заўтра у камедыйным клубе «Локал», стендап «Локал», да, на Окавскего 16, то прыходзьце, а 18 гадзіне будзе медычнае камедыйнае шоу «Мне только спросить». Прыносьце эпікрызы свае. Пасмяемся разам. І шакаладкі з каньяком. Вось, усё на медычным. Нешта на медычным прыгучала. Дзякуй вялікі. Я яшчэ раз дзякуй. Нагадваю, што ў нас былі ў гасцях удзельнікі, дарэчы, удзельнікі медычнага стендапу. Антон Дзюбайла і Павел Радзевіч. Я дапамагу табе. Чаго я завіс? Як асістэнтка. Працягвай. Доктар, калі ласка, шпрыц, ты што там? Працягвай. А мы ідзем далей і Віктора Шакіловіча пашукаем дзесьці. Віктор, трымай яблык. Дякую па-украінску. Дзякуе па-польску. Вдяка па-славацку. Thanks па-ангельску. Дзякую па-літоўску. Данка па-нямецку. Так, па-шведску, нарвежску, дацку і ісландску. Метданк па-нідерландску. Данк на юрыце і данкон на эсперанта. А як жа будзе па-беларуску? Ну, канешне ж, дзякуй. Сёння хацелася б пагаварыць пра гэтае важнае слова. З гледзішча этыкету гэта абавязковая формула ветлівасці, без якой немагчыма ўявіць камунікацыю ў сучасным грамадстве. З гледзішча псіхалогіі гэта перадача пазітыўных эмоцыяў, падтрымкі, цеплыні, свайго роду вусныя пагладжванні. З гледзішча мовы гэта слова, якое яднае нас з суседзямі з поўдня, поўначы і захаду. Хлопцы, дык бярыце, частуйцеся. Дзякуй. Лічыцца, што нашае слова «дзякуй» паходзіць ад нямецкага «данка» праз пасярэдніцтва польскага «дзенькі». Але калі капнуць глыбей, то, мажліва, знойдуцца і больш глыбокія індаеўрапейскія карані. Але пакінем гэтыя раскопкі этымолагам. У мове «дзякуй» з'яўляецца часцінкай моўнага этыкету, поруч са словамі і выразамі кшталту «калі ласка», «выбачайце», «бывайце» і гэтак далей. «Дзякуй» не скланяецца, але важна памятаць, што прыметнік, што дапасуецца да яго, мусіць стаяць у мужчынскім родзе. Мы кажам «шчыры дзякуй», «сардэчны дзякуй», «вялікі дзякуй». Формы «шчырае дзякуй», «вялікае дзякуй», якія ўжываюць пад уплывам расейскай мовы, лічацца грубым парушэннем нормы.
Дзякуй – гэта таксама дзеяслоў у форме загаднага ладу ад інфінітыва «дзякаваць». Што рабі – дзякуй. Што зрабі – падзякуй. Варта таксама памятаць, што пры дзеяслове «дзякуй» назоўнік ставім заўсёды ў давальным склоне. Дзякую табе, а не цябе. Дзякуем сябрам, а не сяброў. Хачу таксама звярнуць увагу, што ў адказ на «дзякуй» за нейкую добрую справу беларус звычайна не прамовіць, калі ласка. Бо калі ласка, мы кажам тады, калі пра нешта просім. А адкажа на здароўе, на добры спажытак, няма за што. А яшчэ са словам «дзякуй» мы маем шэраг устойлівых выразаў, якія ў пэўнай ступені адлюстроўваюць прагматычную пазіцыю беларусаў у дачыненні да сваёй працы. Не заўсёды нашыя людзі гатовыя працаваць за дзякуй. Бо за дзякуй футра не справіш, за дзякуй пірага не купіш. Дзякуй не дзякуй, а заплаціць мусіш. Дзякуй не з'ясі. Бо добрая праца павінна адпаведным чынам аплочвацца, хіба ж не? Але ў любым разе і пры любой нагодзе, сябры, не забываймася казаць адно аднаму дзякуй. Гэта напраўду важна. Дзякуй, Віктор. На здароўе, сябры. Дзякуй не з'ясі. Дзякуй у кішэню не пакладзеш. Так. Я яшчэ ведаю. За дзякуй футра не купіш. Это все было написано на экране. Так. Прайшла нават амаль гадзіна нашага эфіру. Чакаем адказу на пытанні, ці існуюць цуды. Ці здараліся яны з нашымі гледачамі? Андрэй, ты цяпер Андрэй, я бачыла ў эфіры, што ты больш не Андруша, а Андрэй. Што пішуць? Што пішуць? Андруша, прывітанне. Так. А пасля яшчэ самае галоўнае. Піша наш каментатар Серж Мінск. Галоўны цуд у мяне сёння дзень нараджэння. Хлопчыку 53 годзіка. Віншуем! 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 Які добры хлопчык нарадзіўся. Серж Мінск. Серж у Мінск. Віншуем. З народзінамі. З народзінамі, дарагі. А працягваем пра цуды, якія заўважалі нашыя каментатары. Аднойчы ў дзяцінстве мне трапіўся валоскі арэх, у якім я знайшоў манету. Вау! То быў сапраўдны цуд. Але праз некаторы час апынулася, што гэта зрабіў ягоны тата, і цуд гэты знік. Атрымліваецца, мы самі ствараем цуды. Бачыце, якая філасофская думачка? Для тых, хто побач з намі. Пытаецца, ці няма ў Кацярыны партрэта да Ярослава, там от тым... Там казалі ж таленавітыя і выбітныя беларусы. Пачакаць, ёй трэба пачакаць. Выбіцца ў людзі. Станеш дарослай, і я таксама стану, і нашы партрэты павесяць. Мішэль піша, калі лічыць цудам перамены маіх адносін да жыцця, то так, гэта цуд. А я вот падтрымаў бы. Гэта галоўнае. Стаўленне да самога сябе. Праўда, Дзеніс? Так. Цуды навокал паўсюль. Пытанне, ці здольныя мы іх убачыць. Ось як. Гэта нашы гледачы пішуць такі романтычны. Увогуле, ўсё наша жыццё, ўсё чалавечае жыццё — гэта адзін велічэзны цуд, мне падаецца. Oh, sweet. Файна. І вось туды ж такі ж самы адказ. Трэба знаходзіць прыемныя моманты ў жыцці, а іх шмат. Я намагаюся жыць момантамі, прыгожымі момантамі. Вось. Откуда гэтыя добрыя людзі? Это все наши люди, я уже не буду перелічваць. Это наша Вожик, наша Мішэль, все наши люди. Мілата, просто асалода жыцця і чытання. Пішыце яшчэ ў каментарах, пакідайце. Ёсць яшчэ? Так, галоўны каментар, на якім бы я сказаў бы, што это number one сёння. Цуд гэта бульба па 2 рублі 22 копейкі. Так. Паўсядзённасць. Апладысменты. Гэта много? Я не... До гэтага было 9. Мальчика в магазин. 9. До гэтага было по 9 рублёў за кіло. Вось калі быў бульбяны крызіс вось гэты. Ён скончыўся. Ну, нехта знайшоў. У Беларусі бульбяны крызіс скончыўся. Да пагадзі яшчэ. Мажліва, бульбянога крызісу засталося на 3 дні. Пасля гэтага паглядзіце флэш на Белсаце, вось гэты такі навіновы, калі прыходзяць такі ў сур'ёзныя камізэлькі. Там скажуць, ці крызіс скончыўся бульбяны, ці не скончыўся. А вось, сябры, калі, нягледзячы ні на што, вы не верыце ў цуды, варта уважліва чытаць падручнікі гісторыі. Немаверных гісторыяў, якія можна лічыць цудоўнымі, там дастаткова. Стэфан Баторый быў гарлівым каталіком і вельмі спрыяў пашырэнню езуітаў, асабліва ў Вялікім княстве Літоўскім.
Ён дазволіў ім пабудаваць універсітэт у Вільні і адкрыць вялікі калегіум у Полацку. Зрэшты, справа была не толькі ў рэлігіі. Стэфан Баторый выбудоўваў вакол сябе вялікую сістэму, для якой патрэбна было шмат адукаваных людзей. А шмат адукаваных людзей у той момант даць яму маглі толькі езуіты. А больш пра езуітаў глядзіце на нашым канале ў адным з ранейшых выданняў. Малайчына, коць. І яшчэ, не дужа разбіраючыся ў перыпетыях польска-літоўскіх адносінаў, Баторый заняў пазіцыю арбітра у яшчэ нядаўна створаным саюзе Літвы і Кароні, Рэчы Паспалітай. Гэта на тым этапе вельмі моцна паспрыяла ўмацаванню асобных інстытутаў Вялікага княства Літоўскага, які Польшча, натуральна, спрабавала паглынуць. Вы, бацьвінікі, сядзіце ў сваіх бураках і маўчыце там. А вы, караняжы, нават у бацьвінні не разбіраецеся, слухаць вас не магу. Асабліва мілы сэрцу ўсім беларусам князь з далёкай Трансільваніі стаўся тым, што выбраў для сваёй каралеўскай рэзідэнцыі не пампезны Кракаў і не фармальную Варшаву, а значна менш урбанізаваную ў параўнанні з польскімі гарадамі Гародню на беразе Нёмана. Дык што, танней мо ў горад не было? Ці чабурэкі былі смачнейшыя? Не, ён проста хацеў збегчы падалей ад кракаўскіх інтрыгаў і сваёй старой жонкі. Ну, і Гародні ж яна проста прыгожая. У Гародні Стэфан Баторый і памёр у 1586 годзе. Памёр так хутка і раптоўна, што нават папаўзлі чуткі пра ягонае атручванне. У сувязі з чым нават было праведзенае ўскрыццё цела караля, першае ва ўсходняй Еўропе. Дык і што паказала? Быў ён вампірам ці не? Ну, нічога вампірскага ўнутры не знайшлі. Затое знайшлі вельмі хворыя ныркі. Вось такая вось гісторыя караля. Што цікава, за 10 год Іштван Баторый, праводзячы свае рэформы, ездзячы па краіне, так і не вывучыў ні адной з моваў тых народаў, якімі кіраваў, і з усімі гаварыў на латыні. Затое Іштван Баторый паспеў стаць карысным усім, і ліцвінам, для якіх вызваліў ВКЛ ад маскоўцаў, і казакам, якім спрасціў шлях да дзяржаўнага кіравання, і, відавочна, палякам. Вітаем тых, хто толькі да нас далучыўся, і дзякуй тым, хто працягвае глядзець. Гэта «Раніца з Белсатам», у студыі Кацярына Раецкая і Дзяніс Дудзінскі. Сёння мы шукаем цуды, займаемся ёгай і падарожнічаем па ўсім свеце. Што далей, давайце паглядзім. Адкуль у Наваградка ўзяўся кубак Ядвігі і каму ён належаў? Што такое бортніцтва і як захоўваюць гэтую традыцыю? Як выбраць дом на колах, спытаем у нашага госця. І, канешне, працягнем нашыя заняткі ёгай на вольным паветры. І яшчэ мы пытаем пра цуды, нам вельмі хочацца, каб яны здараліся. Таму пішыце ў каментарах пад трансляцыяй пра свой досвед. Ці сутыкаліся вы сапраўднымі цудамі І з якімі? З якімі, так? І маленькі цуд будзе вось зараз, бо нас чакае прэм'ера кліпу Настасі Рыдлеўскай і гурта «Ночы». Смотрю, как по зорах сплетается воля, феном слиется в одну душечку. Ты на всю застелку привабить спевами. Третьего треба в гульню, ню-ню-ню-ню, кабы зробить голову. Эй, подойди ближе, это ж только гульня. И только один план, хочешь полепшить стан, подыхать, дыхать, не стой. Сердце бьется худшей, а помишь тишине. Романтизм тоже, как купальскую ночь. Купальской ночью зоры тонут, урацеры, ведь огонь танцует тень. Купальской ночью сон башится во сне. Купальской ночью победа.
Ты пришел в самом сне и застался у житті. И не чуешь боли, страх, докранися до руки и покинь тут почути. Я только один на план, хочешь полепшить стан, подыхать, удыхать, не стой. Эй, подойди ближе, это ж только гульня. Давайте смыки дождь, эту купальскую ночь, расплетим вяну к кроч. Эй, сердце бьется худшей, купальской ночью ссоры тонуть, урацеры пить огонь, танцует тень. Купальской ночью сон башится у сне, купальской ночью бабить спел. Купальской ночью ссоры тонуть, урацеры пить огонь, танцует тень. Купальской ночью сон башится у сне, купальской ночью бабить спел. Купальской ночью, купальской ночью, купальской ночью, купальской ночью, купальской. А калі ўжо у нас таксама будуць у вертыкальным паказваць, як па-моднаму. А гэта быў новы кліп Настасі Рыдлеўскай «Гурта ночы». І, канешне, цяпер яны ў нас в студыі, глядзіце, які цуд здарыўся. Настасі Рыдлеўская і фронтвумен ночы Юля Петраш. Добрай раніцы. Добранак. Юля Петраш і гурт ночы гэта самадастатковы выканаўца, Анастасія Рыдлеўская самадастатковая выканаўца. А навошта рабіць такі дуэт, сімбіёз і, як гэта кажуць зараз, калаба? Каб было б супер дастаткова. Супер-друпер. Квадраце. Да. Калі такія добрыя выканаўцы, вельмі хочацца зрабіць некую супрацу, каб пашырыць гарызонт таго, што ты ўжо рабіў. Мы працуем у розных жанрах, але калі ты робіш штосьці сумеснае, атрымліваецца неверагодны мікс таго, што ты б ніколі сам не зрабіў. Так, згодна. Хто да каго прыйшоў? Так, ну карацей. Все пачалося са звычайнай камунікацыі. Нас-то мне пингануло у Инстаграм, кажа мне: ребята, я хочу с вами, ну, может, что-нибудь замутить музычное. Я такая: о, цікаво, ты меня, ну, опередила. Я б сама ее написала. Настя перша была. Ну і все, мы потым адклалі гэта. Ну, типу, я спитала, ёсць дэмка, якая паслухана, каже, не, пакуль нічога нема. І у мяне нічога, да, яна просто написала, у мяне нічога нема. Ну, давай просто посидим, подумаем. Ну, все, у меня гиперфиксация, я посидела, подумала, и праз тыдзень Насте скинула уже бит. Дарэчы, Паша, другая частка гурта ночи, ось он что-то там набіў, все, и уже пошла демка, я уже Насте скинула, просто вайб скинула ей гэтага трека. То бок, Настя композитор? Наадварот. Не, наадварот. Наоборот, я прийшла з жаданням працаваць. А Юля ўжо так давай рабіць, вось тобі дэмка. Зрабіла дэмку. А ты пасля, як гэта ў музыкаў бывае, я вось не разумею. Ты кідаеш дэмку, а Анастасія такая: не, вось тут трэба вакаліст. Дарэчы, Настасія, ведаеце што? Яна на ўсё мне адказвала, на ўсе амаль это прапановы. Супер, клас! Робім. Мне ўсё падабаецца. Мне ўсё падабаецца. Мне ўсё падабаецца, супер клас робім. Як гэта адбываецца? Ну, ведаеце, ніколі няма ніякага алгарытма, як трэба рабіць сумесную музыку. У меня былі маленькія супрацы, але ніколі ў такім маштабе, як быццам вось мы ў троіх збіраемся і робім. Таму, калі мы забраліся ў Гданьску, яны пазвалі мяне да сабе, і я сяджу такая: што рабіць? Ну і мы пачалі, там мне паказалі біт, я там штосьці мелодыі якія-небудзь пачала. Шукалі, рабілі, і потым, ну, і гэта нейкі такі вайб, ведаеце, калі сумесна штосьці пачынае адбывацца. Потым Юля дасылае ўжо са сваім вакалам, за сваёй партыі. Потым я дадаю свае меладычныя партыі і лірыку. Гэта такі агульны працэс, ведаеце,
алгарытма няма. Я сама не ведаю, як гэта трэба рабіць, але... Нам галоўнае трэба было дамовіцца, пра што песня будзе. Так, гэта то ўсё. бок пра купалі не адразу вырашылі. Ну, карацей, глядзіце, быў біт. У музыкаў як? Калі няма тэксту, калі пачынаецца ўсё штосьці з такога, з музычнага, то трэба лавіць уже музычную вот эту атмасферу і думаць, пра што хочацца. Ну, адразу мы стварылі прыпеў, і ён адразу аказаўся вось адразу летні такі атмасферная летняя мелодия. А памятаешь ты, мы хотели гнев я хотела агрессивную песню. Хотела штосьці зло, добро. Чаму атрымалася купальская? Юля, чаму агрэсіўная? Атрымалася, як атрымалася, вельмі летняя. Ёсць, да. Я маленькі злы собака. А я прыйшла і такая, ня-ня-ня, вось такая мелодія, давай штосьці летняе. Як вось вырашалі? Мне падаецца, вось калі мы з Дзянісам будзем вырашаць, які тэкст ці музыка, ну, калі б мы пісалі самі песню, калі я скажу, зразумела. то мы б забіліся проста. Як гэта, на пальцах выкідваць? Я ж кажу зноў, Настя піша, супер, я ёй скінула тэкст на прыпеў. Ну, напісал, мы стварылі прыпеў, мелодыю. І потым я напісала тэкст, скидываю ёй тэкст, і што Настя мне піша? Супер, клас. Мне все падабаецца. Ну, ведаеце, а я б не прыйшла, калі б мне не падабаліся ночы, таму я і напісала. У вас мэч, як кажу. У нас мэч адразу. Слухайце, вось, напрыклад, у Насці заўсёды ў музыцы, у тэкстах нейкі вельмі глыбокі сімвалізм. У нас таксама ёсць сімвалізм, купальство, эратычны. То есть таксама ёсць? Конечно. У мяне яшчэ пытанне, чаму вертыкальны кліп? Каб усе нашыя гледачы, якім за 30, зразумелі. А таму што тик-ток. Таму што сучасны час. Людзі зараз спажываюць кароткі контент, хуткі. І YouTube уже не так глядзіцца. Ну, кліпы не так, это не час MTV. Насамрэч не так збірае праглядаў. Як можа сабраць там на ўсіх соцсетках, і там шмат можа быць. Так што... выгодно. А ці былі Он все одно есть на ютубе просто. Але вертикальные, так. А ці былі нейкія рэферэнсы, калі вы пісалі музыку, не? Не, что-то само пошло, не было. Само. Это такі поток. Просто з біточка пачалося все. Яно так заўсёды і адбываецца. Так і я пішу, і зараз бачыла, што ночы, калі ў цябе ёсць некі эмацыйны стан, альбо ты пачынаеш проста рабіць драмс, альбо мелодыю, яно сама сабе... Драмс, біты, яно само сабе стварае. Ты просто ўваходзіш у гэты поток, і песня, яна нараджаецца з таго самага маленькага, першага, і ўсё, і табе не патрэбен ніякі рэферэнс, ты просто сабе гэта ўсё выцягваеш, і як... Рыф. Мы казалі ў юнацтве, гэта рыф. У тебя было юнацтва? Не біток, а рыф. Ведаеце, вось, калі літаратары, аўтары пішуць, кажуць, трэба нешта чытаць да таго, як пачаць пісаць. А як гэта ў музыкаў? Ці вы слухаеце некую сучасную музыку, каб зразумець, які, вось, як кажаце, вайб, і што там яшчэ з моднага? Ну, не, я вось да гэтай песні, калі, вот этот тэкст купальскі быў, я просто навуковы падыход, больш пра купалі пачытала, да і ўсё. Так, але вось гэты біт і гэты драм, і гэта ўсё... Ну, не блыта, быў калісьці там дабстэп, ведаеце, наколькі я пажылая, калі я толькі дабстэп памятаю. Ці там свінг, а вось пасля... Это больш хопчик быў. У нас, як это называется? Я забыла. Хип-хап, драмбокс, панель. Карацей. Такая вось штука. Барабан. Такая рэч. На чымсьці Паша нешта робіць. Я просто ему сказала, нам трэба будзе чытка, я буду чытаць збольшага spoken word. Будзе такі. А Настя, я думаю, што Настя зразумела, больше будзе, вакал даваць. І ўсё, і Паша гэта зрабіў, Паша профі просто. Адразу зразумеў. Ну і у нас з Пашам таксама. Мэч, як мы разумеем. Мэч, а там супер мэч. Ну, а ўсё, як жа, давай. Мы зараз невялічкі спойлер. Праз тыдзень у Настасі прэм'ера ейнага новага альбома. Не альбома, на жаль. Сінгл. Кліпа. Кліпа. Кліпах это відэа, альбомы гэта такі, слухаць. Нешта чуў, але... Альбом ужо быў у марце. Ага, так, альбом мы памятаем. А вось будзе кліп. А вось у юлі новы
Новый альбом. Так, альбом и клип. Давайте по порядку. Расскажите, что, где глядеть, где качать, где лайкать. Ой, ну чакайте 2 ліпеня. Выйдзе у мяне кліп на новую песню з новага альбома, які быў у сакавіку. Што ад яго чакаць? Ну, можа быць, вот зараз у нас выйшла купальня, а там будзе, як сказаў Саша Карней, Dark Side в купальне. Усё, што я могу сказаць. Усё, што адбылося пасля. Добра. Пасля леса. Ночы, гэта будзе альбом ночы, так? Ну, конечно. Ну, мабыць, ты яшчэ некую сваю асабістасць знайшла і там сольная спявачка. Насамрэч ёсць такое. Калі ласачка. За ўсе праекты складана адразу брацца. Так гэта ж добра. Гэта добра, калі можна пашукаць, паглядзець, як яно працуе. Это добра, но за гэта... Мы таксама гэта пакуль чакаем, гэта спойлераў Да, это няма. просто такие же самые ночи, лирика плюс агрессивный дэнс. Песни. Дзякуй вам. Дзякуй вялікі. Прыходзьце яшчэ, вось калі новая асабістасць, новы кліп, новы жанр, калі ласка, гэта вельмі... Дзякуй за запрашэнне. Сядзіце, пакуль не ўходзіце, Дзякуй яшчэ раз, дзяўчынкі. Нагадваем, з намі былі мультыдысцыплінарныя артысткі Настасія Рыдлеўская і фронтвумен гурта «Ночы» Юля Петраш. Загадкавы вайб, які нам прынеслі ў студыю Насця і Юля, працягне Цімох Кудовіч і ягоныя няпростыя рэчы. У 1960 годзе падчас раскопак вакол Наваградскага замка ў пласце 12-13 стагоддзяў археолагі знайшлі разбіты кубак незвычайнай формы са шчыльнага, амаль матавага шкла з таямнічымі арнаментамі. Кіраўніца экспедыцыі Фрыда Гурэвіч са здзіўленнем пазнала ў аскепках знакаміты кубак Ядвігі, унікальны тып шклянога посуду, якіх у Еўропе на той момант было знойдзена толькі 10 штук, якія ў сярэднявеччы ў Еўропе лічыліся сакральнымі. Гэтак знайшлі кубак святой Ядвігі з Наваградку, адзін з 14 вядомых у свеце шкляных кубкаў, што прыпісваюцца святой Ядвізе Сілескай. Амаль усе яны былі знойдзены ў заходняй Еўропе, на тэрыторыях былой святой Рымскай імперыі. Гэтае адкрыццё сталася культурніцкай сенсацыяй і да сёння застаецца загадкай для гісторыкаў. Хто і чаму прывёз артэфакт у Вялікае княства Літоўскае? Традыцыя звязвае гэтыя артэфакты з Ядвігай Сілескаю, жонкаю герцага Сілезіі Генрыха I Барадатага. Яна жыла ў 13 стагоддзі і была знаная сваёй міласэрднасцю і глыбокай верою. Яна фундавала святыні і манастыры, клапацілася пра бедных і цвёрда трымалася асабістых пастоў. Паводле падання, у нейкі момант на шляху да веры Ядвіга адмовілася спажываць віно. А ў той час гэта магло быць небяспечна, бо звычайная вада часта была забруджаная. І гэта вельмі турбавала яе мужа, а таксама прыдворных. Але аднойчы здарыўся цуд. Прыдворныя заўважылі, што калі Ядвіга налівала ваду ў гэты кубак і дакраналася да яго вуснамі, вада пераўтваралася ў віно. Пасля смерці Ядвігі яе кананізавалі, яна сталася святой апякункаю Сілезіі, а незвычайныя кубкі ўсходняй работы атрымалі сакральны статус. Іх захоўвалі ў буйных касцёлах і выкарыстоўвалі падчас набажэнстваў. Магчыма, нават, яны былі звязаныя з нейкімі каралеўскімі рытуаламі. Якім жа чынам адзін з такіх важных кубкаў трапіў у Вялікае княства Літоўскае? Адказаў пакуль няма. Аднак Наваградак – гэта незвычайнае гарадзішча для тых часоў. Гэта вельмі заможны буйны горад. Адзін з палітычных цэнтраў станаўлення Вялікае княства Літоўскае, а таксама адно з магчымых месцаў каранацыі Міндоўга. Таму з самага пачатку выказвалася меркаванне, што кубак маглі прывезці як дыпламатычны ці рытуальны падарунак паслы папы рымскага разам з каронай. І кубак мог выкарыстоўвацца падчас каранацыі. Але гэта толькі адна з версій, якая не мае дастатковых пацверджанняў. Цалкам магчыма, што кубак трапіў у ВКЛ праз крыжакоў ці польскіх купцоў, чые сувязі з Літвой былі вельмі моцныя. Зрэшты, кубак мог належаць мясцоваму баярыну, які меў дачыненне да каталіцкага касцёла на высокім узроўні. Пасля таго, як кубак знайшлі ў раскопе, яго, як і шмат якія іншыя выбітныя знаходкі з Наваградка, адправілі ў Эрмітаж. Там, у Пецярбурзе, кубак захоўваецца да сёння. Але ў 2022 годзе ў Наваградскі музей і касцёл перадалі копію гэтага артэфакта. Таму цяпер яго можна пабачыць і ў Беларусі.
Андрэю трэба моцна пастарацца, каб паказаць ці расказаць нам нешта больш цікавае за кубак ледавікі. Это вельмі складана, але я паспрабую. Давайте паспрабуем. Паляцець у Турцыю з Беларусі можна, але трошкі дарагавата. Але цяпер ляцець у Кападокію, там такі ёсць рэгіён, які славіцца паветранымі шарамі, не так уж і трэба, бо гэтая цудоўная справа даступная яшчэ і ў нас. Кампанія «Аэратур» прапануе розныя варыянты. Індывідуальныя палёты, групавыя, карпаратыўныя. Можна абраць палёт на паветраным шары з фотасесій, ці нават зрабіць прапанову сваёй дзяўчыне, або зрабіць прыемнае ужо дзейнай сваёй жонцы, Дзяніс. Таксама у тым ліку можна рабіць сюрпрызы для дзейнай жінкі. Так. Ёсць опцыя палёту над самім горадам Менскам. Таксама можна набыць падрункавы сертыфікат, колькі каштуе палятаць на паветраным шары, каб зрабіць прыемнае сваёй ужо дзейнай жонцы, напрыклад, каля 900 рублёў для 2 чалавек. А, ты глядзі, мы абыходзімся кветкамі. Як у Кападокіі, дзесьці так і там таксама. Ёсць шмат якіх функцый, можна летаць групай да 12 чалавек, кошты зусім разняцца, можна загугліць, паглядзець і палётаць. А 900 гэта шар ці гэта... Это за один, это 2 чалавекі внутры і маленькі псёнак. А, то есть на 12 нельга разбіць? 12 это 4 чалавека. Яго жонка жаба просто? $300? Немало. Немало, $300. Але як прыемна. А колькі хвілін? За гадзіну. О, гадзіна, добра. Добра. І высока можна летаць. Але ось такая справа, это ў Менску. А вось для тых, хто у замежжы сярод беларусаў, сёння увечары школа беларускай традыцыйнай культуры запрашае адсвяткаваць купалле на беразе Віслы, гэта ў Варшаве. А 18-й старт, там все як трэба. Збор траў, майстар-клас па пляценні вянкоў купальскіх, развучванне песен купальскіх, абрадаў купальскіх, традыцый купальскіх, міфаў купальскіх. Вянкоў купальскіх. Папараць кветка, далей запальваюць абрадавае вогнішча. Конечно. Папараць кветку гатуюць у малаке. Напой, крупнік адмысловы такі ёсць, таксама купальскі, вось. Варажба на вянках скокаюць праз вогнішча. Карацей, напаўняецца энергіяй, а для самых стойкіх а 4 гадзіне 20 хвілінаў раніцай. Вось як сустрэнець раніцу о 4:20 адразу дадому, включайце Белсад, а там ужо і мы. Уяўляеш, у якім стане былі б мы о 4 раніцы? А пасля 4 едзем вянок праз касцёр з дымком. Абгарэлыя пасля Дзяніска, Андрушка з дымком, мне падаецца гэта. І апошняе, зноў вяртаемся ў Менск, у парку Чалюскінцаў, у ліпені, вось-вось ужо неўзабаве, чакаць папаўнення ў складзе атракцыёнаў. Нарэшце, дарэчы. Хутка можна будзе пракаціцца на вежы свабоднага падзення. Зараз вы бачыце яе на сваіх экранах. Вас падымаюць на самы-самы верх вось гэтых сідушках, вы зараз бачыце, і адразу адтуль вас проста скідваюць уніз. І вы, дзякуючы сіле прыцягнення, ляціце у свабодным палёце уніз. Рызыкоўна, страшнавата, але можна. Гэта амерыканская вось гэта як паказваюць. У парке Чалюскінцаў заўсёды мне падавалася з дзяцінства яшчэ самае страшэннае гэта Супер-8. Ой, нешта неверагоднае. У фільме жахаў заўсёды самае страшнае гэта гук. Так і ў Супер-8 самае страшнае гэта гук. Я ніколі. Яшчэ раз гук. Я ніколі не каталася, я толькі наглядала збоку, а мой любімы гэта вальс, але гэта горка. Гэта мой любімы, там цябе так... Яшчэ адзін страшэнны. Ну, чаго вы не працягваеце? Для каго гэта раблю, гэтую артыстычную? Вельмі хутка, шаноўныя сябры, мы чакаем, мы агучым вашы адказы на нашае пытанне пра цуды. Ці адбываліся з вамі калі-небудзь цуды і што дакладна гэта былі за цуды? Спадзяемся, цуды вашыя будуць. А мы адпраўляемся збіраць мёд з пчолкамі. Ну, ты хочаш гука уже. Традыцыя бортніцтва ў Беларусі працягваецца бесперапынна да сённяшняга часу. І вось сёння я ў гасцях у Пятра Піласевіча, дзякуючы ў тым ліку якому бортніцтва аказалася ўнесенае ў спіс нематэрыяльнай спадчыны ЮНЕСКА. І такім чынам Беларусь атрымала яшчэ адзін важны пункт вось у гэтым спісе. Спадар Пётр, раскажыце, калі ласка, як увогуле гэта атрымалася і як вы прыйшлі да такой ідэі?
Od początku, jak zaczęliśmy zajmować się bортnictwem... От початку, як ми почали займатися бортництвом, ми хотіли показати бортництво як супольний елемент спадщини Речі Посполітої. Щось, що може об'єднувати нас із білорусами, литовцями, українцями. Історія пригожої традиції життя у згоді з природою, де чоловік спробує достосуватися до природи, а не зміняє її під себе. Наколькі Беларусь сыграла великую роль в тым, што вы зацікавіліся бортніцтвам і ўвогуле пачалі гэтым займацца? W 2006-2007 roku jeździłem... У 2006-2007 годах я ездзіў у Беларусь. І там борці ў лесе былі часткай пейзажу. Калі я вярнуўся ў Польшчу, то ў 2008 годзе быў першы праект адраджэння бортніцтва, калі да нас запрашалі майстроў бортніцтва з паўднёвага Уралу, Башкартастану, каб яны паказалі, як гэта рабіць. Я падумаў, навошта весці кагось з Уралу, калі тут побач ля мяжы гэта частка культурнай спадчыны. Я пачаў паглыбляцца ў тэму, і так паўстала бортнае братэрства. Назва бортніцтва паходзіць ад слова борць. Гэта значыць вось такая калода, якая вісіць на дрэве і дзе пчолы маюць сваё гнездо. Раней гэта было проста дрэва, якое прагніла знутры, і пчолы там для сябе ўсё абсталявалі. Пасля такі кавалак дрэва зразаўся і вешаўся на іншае дрэва. Цяпер, канешне, гэта робіцца ўжо пры дапамозе механічных сродкаў. Людзі самі могуць гэтае ўсё абсталяваць. Дык вось менавіта борць гэта тое, што вы бачыце ў мульціках, калі медведь залазіць на дрэва і карцінна развальвае штосьці ў пошуках мёду. Звычайна гэта якраз борць і ёсць. Разве знаешь, что придет в голову этим пчелам? Бортніцтва – гэта наша сапольная традыцыя. Падтрыманне яе была магчымым дзякуючы супрацы грамадскіх аб'яднанняў і частных грамадзян у Польшы і Беларусі. І мы видим бортніцтва як нашу сапольную традыцыю. І так хочам яе промоваць, так, і паказываць у міру, так. На тэрыторыі аўгустоўскай мёдасытні ёсць і музей бортніцтва, які распавядае як пра гісторыю з'явы, гэтак і пра сам працэс. Ёсць тут экспанаты і з Беларусі. Напрыклад, вось гэтае лезіва з натуральнай скуры. Гэта прылада, пры дапамозе якой дагэтуль у палескіх лясах людзі забіраюцца па дрэве, каб дабрацца да самой борці і сабраць адтуль такі каштоўны мёд. Усе важныя экспанаты змясціліся ў памяшканні музея. Мы зараз знаходзімся на складзе і перада мною борць, узрост якой перавышае 1500 гадоў. Шановне гаспадарства, вы глядзіце раніцу з Белсатам, у студыі Дзеніс Дудзінскі і Кацярына Раецкая. Нагадваем. І ў нас у студыі Валерый Астрынскі, ён арганізатар беларускага кэмпу на фестывалі Burning Man, які пройдзе ўжо ў жнівні. Вітаем. Па-першае, Burning Man – гэта самы вялікі і вядомы фестываль у свеце. Мне адзін з самых арт-фестываль. А чаму менавіта Burning Man стаў для вас той самай пляцоўкай, дзе вы вырашылі паставіць беларускі вось гэты кэмп, вайб? Я не ведаю, як гэта назваць яшчэ. Па-першае, бёрнеры лічаць, што Бёрн – гэта не фестываль, а гэта эксперымент. Эксперимент по... Арт. Так, по тому, что люди пытаются, спробуют зрабіць такі эксперимент по экстремальнаму самаўяўленню, по творчасці. І фактычна у тыдні там праходзіць нешта такое незвычайнае, калі ўсё адбываецца ў месцы, людзі дзеляцца сваім досведам, і яны ствараюць некую такую утопію.
Вось неяк так. Бо у Бёрнмена няма плана, няма сцэнара, што павінна быць усё вось так. Гэта мяне ўжо бянтэжыць, калі няма плана і няма сцэнара. Беларускі кэмп называецца «Мара». Беларускі кэмп называецца «Мара», так. Прыдумаў гэту мару Васілевіч. Ён так пакрэатывіў і Саша так сказаў, што вось, а чаму так? Ну, і мы там абмеркавалі то. Мара — гэта багіня зімы, смерці, адраджэння, вясны, тое, што адбываецца, можа, неяк у некім такім уяве і з беларусамі, которая у анабіозе некім праходзіць, але у тым ліку і гэта такая багіня надзеі. То есть у нас усіх ёсць некая мара, у кожнага свая, і нам падалося, што такая назва, яна неяк так адлюстроўвае многія нашы пачуцці. Паглядзець можна будзе, якая мара ў беларускага кэмпа. Ваша каманда — гэта каля 35 беларусаў з розных краін. Як вам удалося сабраць і як вы будзеце дзяліць абавязкі ў вашай гэтай групе ў рыхтаванні? Ну, 35 чалавек — это насамрэч вельмі мала. Жадаючых далучыцца было на больш. Там ёсць кэмпы, у якіх там і па 300 чалавек. Але калі першы раз з'яўляешся на Burning Man, табе выдзяляюць самую маленькую пляцоўку, каб ты там не накасячыў. То есть нам далі пляцоўку там 30 на 30 метраў, і на гэтай пляцоўцы трэба ось і усю нашу мару і пабудаваць. Гэта толькі пад арт і ці яшчэ і пад бытавыя патрэбы таксама? Так, гэта ўсё толькі пад бытавыя, каб нашы там усе людзі памясціліся, і там мы ставім і лазню, і футрак з дранікамі, там і гарбатку. Вось, і гэта ўсё там на 30 на 30. Дарэчы, вось лазня, яна будзе ў выглядзе амерыканскага аўтобуса. Не. Не? Вось зараз мы бачылі, паказвалі. Аўтобус мы бачылі. Гэта дранікі. Аўтобус гэта футрак з дранікамі. Лазня ў аўтобусе. А лазня гэта такі... Ось лазня. Шацёр. Ён таксама мабільны, ён паедзе, дарэчы, з Варшавы. Тут у Варшаве мой сябар займаецца робіць такія там банныя рэтрыты. Ось. І гэту лазню мы на самалёце перавязем у Неваду. З Варшавы ў Неваду, Злучаныя Штаты Амерыкі. Ну, такая у нас мара. Так мы сабе прыдумалі. А калі абіралі вось гэты лазня, дранікі, гарбатка, гэта погляд беларусаў на беларушчыну? Ці гэта ўсё ж такі, што замежнікі з сябе уяўляюць, калі кажуць пра Беларусь? Ну, гэта там не тая пляцоўка, там Белэкспа, дзе мы хочам паказаць усю нашу Беларусь і ўсё. То есть, ну, это просто там наше уяўленне тых людзей, которые сабраліся. Вось там быў чалавек, які захапляецца лазняй, нам таксама там спадабалася. Окей, давай, ты за гэта бярэшся, арганізоўваеш, мы тады везем лазню. Знайшліся хлопцы з дзяўчынамі в Агаю, беларусы, кажуць, мы хочам набыць амерыканскі школьны скулбас і зрабіць з яго футрак, дзе будзем рабіць дранікі. Ну ўсё, калі гэта ўсё з'яўлялася так спантанна. А гэта гучыць неяк цікава. Лазня у пустэльні у жніўні. Дзе няма вады удосталь. Як гэта адбываецца? Гэта ж і дравіць такі праект павінен быць не простым, а ў пустыне дэфіцытны ресурс — гэта вада і таксама ежа. Ось, мы вырашылі, што мы хочам падараваць там усяму Бёрнмену, дзе там 70 ці 100 тысяч чалавек, будзе вось гэты досвед, што можна будзе папарыцца ў лазні, у нас там будзе там душ, дзе можна потом так і абмыцца, і пакаштаваць традыцыйных беларускіх дранікаў. А колькі каштуе вось паставіць такі кэмп на Burning Man?
Ну, каштуе десяткі тысяч доляраў. Зразумела. А ці будуць венічкі, ці як там? Так, бо будуць венічкі, але галоўны прынцып Бёрна — это максімальная экалагічнасць. Калі ўсё скончуецца, не павінна там ні адной там блёстачкі і лісточка ад веніка застацца. Таму, калі мы гатуемся, то павінны разумець, што потым будзе са всім гэтым. Як наогул адбываецца штодзённае гэтае жыццё, быццё? Нагадваю, гэта жнівень, гэта пустыня, плюс 40. Плюс 40 і вышэй. І вось ты прачынаешся. Так, а ўночы 0 і ты трэба уночы хадзіць у шубе, бо холодна. Штат Невада, Блэк Рок. Яшчэ пустэльныя буры. То есть павінны там быць акуляры, маскі, то есть усе такія... Усё проціў чалавека. Але гэта супольнасць і ўнутраная матывацыя. Адзін з прынцыпаў Бёрна — радыкальная самадастатковасць. То есть чалавек павінен туды прыехаць са ўсім, каб у яго было і запас вады, ежы, на ноч шуба, на дзень там усё там ад сонца, і каб не згарэць. Таму гэта цяжка, але калі з'яўляецца шмат матываваных людзей і такіх самаарганізованых, як беларусы, напрыклад, то ўсё неяк добра атрымліваецца. Кожны бярэ на сябе некі там кавалак працы, адказнасці. Як можна далучыцца? Я вот разумела, што нехта матываваны хоча далучыцца. Пачакай, жонка моя. Ну, я думаю, што далучыцца можна будзе даволі проста ў наступным годзе, бо зараз мы робім першы кэмп, і калі ў нас все добра пройдзе, і мы там не заставім пасля сябе там некага негатыву, то у наступным годзе ўжо там для нашага кэмпа дадуць там большую пляцоўку. Туды можна ўжо будзе там запрасіць больш людзей. Нават уже можна будзе рабіць кэмпы там не толькі там некага аднаго нашага кірунку. Розныя кэмпы могуць быць там у складзе нашага аднаго кэмпа ці нашай там вёскі ёсць там такое. То бок чакаем абвестак, калі вы напішаце «Усё было добра», мы далі рады, і таму ў наступным можна зрабіць розныя кэмпы, там кэмп БРСМ, кэмп крэатыўных людзей. Добра. Нарэчы, там няма нейкіх такіх палітычных абмежаванняў. Хто наогул можа далучацца да вашай каманды? Якой узрост, мабыць? Не, ну, няма абмежавання, просто зараз мы абмежаваны плошчай і колькасцю людзей. Таму хто зараз там, хто першы прыйшоў, той там, як говорится, і зачекініўся. А далей, мы бы, можа быць, узялі сабе да кемпа, далучылі бы яшчэ аднаго чалавека, якого диджея, который мог бы прыехаць са сваім там абсталяваннем у пустыні і там нам купалінку паміксаваць і нешта такое. Папу-бо бяры. Папу-бо, мне падаецца, гэта першы і агульны адказ. Папу-бо павінен сам туды даехаць. Папу-бо не такі. Не, гэта лагістычнае. А мы нікому не платім грошы і у нас... Зразумела. Дякую вялікі. Гэта вельмі цікава, мы будзем назіраць. Я спадзяюся, што будуць нейкія відосікі, якія мы пасля гэтага можам паказаць, як вы там жылі. Так, у нас ёсць Інстаграм, і мы гэту нашу актыўнасць будзем неяк... Як знайсці вашу старонку ў Інстаграм? Так, я думаю, што можа Мара... Мы кінем спасылачку ў каментары. Мы чакаем вас тады дзесьці ў канцы жніўня ці ў верасні, каб вы прыйшлі і расказалі, як гэта было. Можа я, можа Саша... Хто дажыве, давайте, хто дажыве, хто дасць рады, той... Пра беларускую пляцоўку на Burning Man нам распавёў Валерый Астрынскі. І цяпер нам трэба трошкі супакоіцца, таму крыху йогі. Кундаліні-йога не мае жорсткіх правілаў і выразных мэт. Кожны адкрывае ў ёй свой сэнс. Для інструктара сённяшняй практыкі Макса гэты шлях працягваецца ўжо амаль 13 гадоў, а пачалося ўсё з жыццёвага тупіка. А ты якія змены адчуў унутры сябе пасля таго, як пачаў практыкаваць? Ці скончыўся той крызіс?
Мне здаецца, я ўсё ж яшчэ шукаю сябе, але, канешне, йога, яна дае мне, як бы гэта не гучала банальна, але такую упэўненасць у тым, кім я ёсць, і што я не мушу быць кімсьці іншым. З часам Макс паглыбіўся ў духоўнасць і паспрабаваў працу з цвікамі. Гэта сапраўды такі інструмент да працы з боллю. Прымаць боль можа менш дзейнічаць з пункту эмоцый. Я тут у гэтым парку практыкаваў у студзені, напрыклад, у адних майтках. То бок цвікоў мала, трэба яшчэ мароз. Яшчэ максімальна так. Так. Добра, калі я ніколі не спрабавала стаяць на цвіках, ці магу я, напрыклад, вось зараз паспрабаваць першы раз? Ну, я б не раю. Да гэтага таксама патрэбна падрыхтоўка. Праца з інструктарам і яшчэ псіхалагічная адаптацыя. Скалечыцца хоць і немагчыма, але на авось не будзе патрэбнага эфекту. Моя падрыхтоўка была месяц. Першыя мае думкі былі, што калі я стану на гэта, я адразу памру. Так, гэта такая фобія. Для гледачоў я паспрабую дакрануцца, можна так трошки. Ну, сапраўдныя цвікі. І калі так націскаць, ну, то я ўжо адчуваю, што ўжо так трохі балюча. Ну, пакажаш нам гэта, як гэта выглядае? Бо для мяне заўсёды гэта выглядае нерэальна. Можа іх так паставіць, а можа там недзе. Гэта мозг, ён шукае такіх вымовак, каб не ставаць, і гэта таксама частка працы. Альбо, напрыклад, я доўга гавору. Але больш адгаворак няма. Што адчуваеш? Не, гэта такі пякучы боль, і ён не толькі ў стапах, але таксама ў грудзі з'яўляецца такі, што пачынае палыхаць усё. А колькі так можна прастаяць? Я прастаяў некалі гадзіну. Але зараз у мяне не было столькі. А гэта было такі выклік для сябе ці патрабаванне цела? Мне здаецца, гэта было несвядома больш. А самы прыемны момант у працы з цвікамі гэта той, калі ты ўжо з іх сыходзіш. Часам, калі я адзін, напрыклад, я адчуваю розныя эмоцыі, часта эўфарыю ці нейкае палягчэнне нейкіх там пачуццёў. Зараз я адчуваю сябе радасна, я б сказаў, можа, таму што мы робім здымкі зараз, таму гэта іншыя эмоцыі, але яны таксама вельмі інтэнсіўныя. Ногі баляць? Ногі баляць. Кундаліні-йога вучыць пэўнай філасофіі жыцця, аб'яднанню сабой, супакойванню думак. Для Макса гэта як гульня на танк-драме, на якім ён не імкнецца граць прафесійна, толькі дзеля кантакту з інтуіцыяй і лёгкага запаволення часу. Які 2 гадзіны збіраў вашыя каменты, вы іх пісалі, дарэчы, і мы даведаемся зараз, ці існуюць у свеце цуды. А ось і існуюць. Да прыкладу, піша наша чытачка і глядачка Сафія. Цуды – гэта штодзённыя дажджы, которые цяпер ідуць в нашым цудоўным леце. Я так разумею, цуды ў двухкосці. Дзе вы бачылі дажджы? У Беларусі дажджы. А, у Беларусі. Паўсюль ва ўсходняй Европе не самае лепшае надвор'е. Больше не, я не бачыў. Што сёння ўвесь дзень дождж, учора добра, здагадайцеся, які цуд з гэтых дажджоў. Грибы? Грибы это пазней, а цяпер не трэба паліваць агароды. Вось, добра. І яшчэ хацелася бы падняць такую тэму на ўздагон нашага госця Burning Man. І пишут люди, як же круто, что белорусы распаўсюджваюць беларускасць вот так вот за мяжою. Гэта сапраўды так. Стыльную такую беларускасць. Про лазню, что там нам показывали, пишут, хочу, каб такие вандравали по городах и вёсках Беларусі. Ага. Першая на Burning Man трапила і распавяла про яго Марго Ляўчук. Прыемна, что беларусы падцягнуліся і іншыя. Ой, я не ведала. Я так была яна там, я бачыў у сеціве. Хто там толькі не быў, акрамя мяне і, напэўна, вас. Нас, да, так. Так, ну, а вяртаемся да цудаў. Хаця Burning Man таксама цуд. Файны. Добра было б пабачыць калісьці цуд. Ладно. Радасць. О, радасць у нас сонейка засвяціла, і гэта цуд. Пасля дажджу заўсёды бывае сонейка. У нас дождж. Ну файна, не трэба паліваць агарод. Цуд. Няма дажджу, сонца. Ну цуд, як добра. Беларусам не шмат трэба, так? Гэта вот тая ёсць беларускасць. Для мяне сапраўдны цуд гэта моя унучачка. Ці ж не цуд назіраць, як з немаўляці ператвараецца ў дарослага і разумнага чалавека. Вось гэта, мне падаецца, лепшы каментар. Ах, сябры, дзякуй вам вялікі, што былі з намі. Гэта 2 гадзіны глядзелі, слухалі нас. Да пабачэння, верце ў цуды, а лепш рабіце іх самі. Да пабачэння. Да пабачэння.